Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта тык-ток бла-бла-шоу, якім Алексей Сапрыкін, якім Павел Свердлаў разам з вами адпраўляюцца ў вандроўку па беларускім тик-току, стракатым і неадназначным. Вось так, вандроўку. Ну, я раней казаў, пагружаюцца на дно, робяць нырца. Ёсць у гэтым цяпер такая нейкая большая шляхетнасць. Сёння мы нырца на дно даваць не будзем, хіба што пару разоў. Ну, каб адштурхнуцца і зноў туды наверх. Да, пачынаем, як звычайна, з відэа, якое настроіць нас на пэўны філасофскі лад, натхніць нас і вас на гэтую праграму. І гэтае відэа прысвечанае коду беларуса. Хто пазнае, што адбываецца на экране, той стаўце лайк. Давайте. Данный культурный код. Ой, знаёмая картиночка, знаёмая. Что адбылося? Ляжыць нейкая паперка на сидзенні ў аўтобусе ці ў тралейбусе, ў грамадскім транспарце, да? Ну, ведаеце, што это азначае? Не просто гэта паперка. Беларусу не беларус, а сябар. Это менавіта документ проездны, але на одну поездку. На одну поездку, который, вось, ведаеш, ёсць... Прабіты. Не, ён-то прабіты, я кажу, ёсць вось свядомае спажыванне. Так і тут, свядомае спажыванне і... Гэта такі second-hand, можна сказаць. Рук у рукі. Праехаўся. Відаць, напрыклад, трэба было ехаць не вельмі шмат прыпынкаў. Ну і вырашыў пакінуць гэты квіточак каму-небудзь наступнаму. Так. Тут кантралёры такія. Дзе ваш квіточак? І ён такі. Вось ён, вось. А мне такое было. Аднойчы ехаў са школы там ці ў школы ці на нейкія там заняткі. Заходзяць кантралёры, я гляжу, квіток ляжыць на вакне, на шыбе. Я так, о, мой. А ён такі... Вось такія сябры мы, беларусы. Вось такая яна насустрачнасць. Ну, а яшчэ адзін культурны код беларуса, тое, што прапісана ўжо ў нашым алгарытме дзеянняў, на пазваночніку неяк прапісана ўжо так глыбока. Гэта, сябры, долары. Але ведаеш, гэты культурны код, мне здаецца... Культурны код. Культурны код апошнім часам так даволі хісткае становішча займае. Таму што долар таннее, да? Ну, вядома. І культурны код сыплецца. Ну. І што ж это адбываецца, ты думаеш, дэдаларызацыя? Я думаю, не. Я думаю, што беларусы працягваюць давяраць таму, чаму яны давяралі, а апошнія... Ведаеш, прэзідэнты... Мяняюцца. Хотел сказать я, конечно, а доллар застаецца. Да, президенты США меняются, а доллар застаецца. Але не ўсе. Ёсць і скептыкі. Скептыкі глядзім. Давайте поглядим. Экономичные эксперты ТикТоку. Да, прогноз. Давайте. Сейчас доллар стоит 2 с хвостиком. К концу года будет 1. Как кажуть, запомните гэтыя словы. Да. Ну, 2 с хвостиком, это все ж таки, дзеля справедливости, 2,75 копеек. Да, 2 рубли 75 копеек. 1. Але, конечно, мало лічу. Мало каштуе долар зараз у Беларусі. Я, калі гляжу на такое, не адчуваю, што все, ведаеш, што все так, як мае быць. Вось. Нешта там адбываецца не тое, што прагназавалася ў маёй галаве. Вось што это. Наві даляр па 1 рублі. Але што зразумелі беларусы з долара па 2 з хвостикам? Што якраз цяпер прыйшоў час рабіць. Што? Давайте паглядзім. Вот давайте паглядзім. Даляры пакуль адным не стаў? Ці што? Наши нищие беларусы скупляюць долары, вот і все правильно, і чакаюць росту. Вось так. Бок гэта матрыца, гульцы на гэты алгарытм, да, ён не дае збояў. Рада за беларусаў. Карацей, стадыя пакуль што першая. Купляем даляры. Прадаваць будзем пазней. Але не ўсе. Шчыра скажу, што не ўсе. Не ўсе што?
Радыя гэтай сітуацыі. Не ўсе купляюць, таму што падаспеў ізноў жа агляд новага закона аб нерухомасці. І оказывается, што ёсць пытаннічкі у разліках доларамі. Што оказывается, можна было разлічвацца далярамі? Набыць нерухомасць трэба здаваць даляры, цяпер разлічвацца рублямі. Прынамсі, сцвярджае адзін з TikTok-экспертаў. Бок людзі, якія збіралі даляры, каб набыць нерухомасць, здаваць даляры. За гатоўку, а цяпер іх здаюць і атрымліваецца, што здаюць яны па меншым курсе, чым разлічвалі, прынамсі. Прыкра, так. Да, я не эксперт у рынку нерухомасці, але ведаю, што ў Беларусі зараз нейкі бум, кошты пайшлі ў гару, там іх расіяне падаграваюць хутчэй за ўсё, якія едуць у Беларусь ад сваіх блакіровак інтэрнэта, VPN-аў і увогуле купі кватэру ў Мінску. Яны едуць у Беларусь ад сваіх расійскіх уладаў, ратуючыся, і тут ёсць пралічыўся, але дзе? Альберт Эйнштейн быў правы, все ж таки, все адносна ў свеце. Так што ж там адбываецца ў Беларусі з законам аб нерухомасці? Так что получается, если я продаю квартиру через агентство, значит, те, кто сегодня собирал свои доллары и хранил в долларах, да, все накопления, ему придется покупателю идти обменивать эти доллары на белорусские рубли и проводить потом сделку. То есть агентства, я так понимаю, они не имеют права сейчас проводить сделку в долларах, только в белорусских рублях. Што пишуць советские газеты у каментарах гэтаму эксперту? Это на бумаге пишуць, як курэнне ў грамадскіх месцах забароненае, я так разумею. Закон ёсць, а по факту няма. То бок што это? Часам не да законаў атрымліваецца. Карацей, сябры, гісторыя цёмная. То бок раней людзі, як бы, мне здаецца, таксама на паперах плацілі ў беларускіх рублях кошты, а ўжо паміж сабой разлічваліся ў далярах. Цяпер вось гэтую лавачку прыкрылі. Я думаю, што як разлічваліся ў далярах, так і разлічваліся. Слухай, ну я хацеў сказаць, што этому мужчыне трэба паскардзіцца. Куды? Туды? Самому? Як то? Галоўнаму тиктокеру краіны. Тиктокеру без тиктока? Што нешта не тое там наварацілі, не так трэба? Мне здаецца, такая скарга з далярамі не праканае. Да? За такую скаргу можна і партбілет на стол пакласці, да? Але, сябры, прапагандысты запусцілі нават новую праграму, якая называецца «У панядзелак дойдзе да Лукашэнкі». І зараз у нас такая ўставачка з гэтага знакамітага відэа. Давайте, да, адкуль гэта мімас, вось паглядзім. Он каротенькі, ладно. І ездзяць да тых людзей, якія гэтыя скаргі записваюць, і там справядліва, несправядліва. Я думаю, што скончыцца это, конечно, дрэнна для гэтых людзей, таму што як гэта ехаць. Вось, але людзі працягваюць записываць скаргі. І зараз мы адну такую скаргу паглядзім. І я спадзяюся, што, канешне... Якая пакуль дайшла да Еўрарадыё? Да нас дайшла, да Лукашэнкі не дайшла, вось, але я спадзяюся, што нейкая рэакцыя на наш сюжэт і на скаргу будзе, таму што выглядае жанчына у гэтай скарзе, ну, вельмі, вельмі сумна. Дорогие белорусы, подскажите, как жить, что делать? Я считала, что я гражданка Республики Беларусь, которая защищена всеми законами, Конституцией, в частности, законом о неприкосновенности жилья. Оказалось, я никто. Меня выгоняют с моего жилья. Ось так. Не за неуплату, не за социальное поведение. Мне 72 года, заслуженный педагог, более 40 лет трудовой стаж. Просто в наш дом встроился сосед.
построил одно, вырезав половину блокированного дома, построив В нашем одно доме здание, поселился 180 квадратных замечательный сосед. второе 170 квадратных метров, нанеся ущерб нашему жилью, в частности отопительным приборам. Отключил нам воду. Сейчас же отключил мне свет, электричество, а должен был в ходе реконструкции своей квартиры переключить меня. У нас был общий ввод через его квартиру. И вот я стою, греюсь у костра. Ну, И так всё себе это таким у вогнищем, него конечно, можно оказалось согреться, устроено. але ладно. Причем таскают А нас что, сейчас холодно? по судам. Ну, что Якобы там мы не за... даем согласия Да, с особенно нашим такой здоровьем. отлеглости. Соседка моя тоже пенсионерка, с нашим здоровьем, как будто мы не даем согласия на узаконивание, а у нас никто ни о чем не спрашивал. А сейчас ему нужно построить еще, кроме 2 зданий, он построил еще бассейн, беседки, навесы, террасы, веранды. А сейчас ему оказалось нужно еще построить на моей стороне еще навес, парковку и вольер для собак. А скажите, а когда ему понадобится построить конюшню? Мне тогда что, вообще в землянку переходить и помогать землянку рыть? Неужели наша страна станет богаче от того, что с нами, с пенсионерами, так поступают? И нигде вины соседа никто не находит. Наш президент призывает нас жить посредством. Я и живу посредством, ничего не прося, не одалживая у государства. Да здравствует год женщины в городе Витебске, улица Ленинградская, 100Д. Ну, апярэджу адразу. Ну. Мы схадзілі на карты, паглядзелі, сапраўды над домам вось гэтай жанчыны, які на пярэднім плане, я так разумею, навісае гамах. Просто Гмах. шэры гмах. Прычым навісаў ён яшчэ ў 2023 годзе. Да, і я так разумею, што хутка з'явяцца стайні там. Не, ладно, вольер для собак. Вольер для собак. Стайні, это было ўжо так, развіццё думкі. Але, ну, ведаш, неадназначная сітуацыя, вядома, непаразумела, як такое адбылося, ці гэта адбылося, і што там увогуле адбываецца. Мне цікава, що це за сусед такі? Ну. Там, я так Які- разумею, якої чоловік волосатості які у непростий, яго непростий. Калі от ён, па-перше, будує собі такий дом, нам там сказати басейн, вольєр для собак, ён що, заводчик Альтанка. собак, альтанка, там, да, Навес, то парковка. парковка, да, это... Платная. Что это такое? Як бы... І не, я не за то, каб раскулачваць людзей. Вось. І жанчыну ну, шкада. Ну, шкада. Вот яна Кажется. такая сумная стаіць. Вот. Так што мне І здаецца, хаціною што я такая, ведаш, не вельмі трывалая, як на мяне. выглядае, да, выглядае быццам бы гэты вось гаспадар гмаха, да, ён быццам бы не чакаў, што яго суседзі пражывуць, ведаеш, столькі часу. Да, і ўжо пачаў як бы чык-чык-чык паціху здвигацца. На аперацыю. Вось, ну, будзем сачыць, як бы адрес тиктока ведаем, і я думаю, што калі будзе нейкае пазітыўнае развіццё, то там з'явяцца яшчэ відосы. А калі будзе негатыўнае развіццё, так выдаліць аккаунт Паглядзім, ці дайшло гэта... па указкі зверху. Ну, куды і паглядзім, мусіла да. дайсці. Бо проста вельмі прыязджаць у нейкія месцы, дзе ўсё адназначна, і навешваць лапшы і люлей вінаватым. А тут Дзе трэба... пайдзі, разбярыся. Ну, вось. Ну, давай разбавим крыху эту Давай. змрочную ситуацию. Пераносимся Давай. з Витебска Танкі! у Гродно. Танкі! Танки у Гродне, Танкі 39-й ў год. Сябры, без жартаў. Давайте паглядзім, што адбываецца у Гродне. Ну, як казалі, танкі. Натуральны. Забаўка Жылібера. у парку Жылібера, у цэнтры Гродно. Значит, наше дзяцінство. Нашы дні. Наше дзяцінство. Это Ну.
Супер 8, Халі-галі. Халі-галі, паратрупер, як Мгм. мы знаем. Ну, Вот, Ракушки, гэта ракушки, аукцион, да, аутодром, там ездишь на этих машинках клас. с палками, да? Вось. А тут, бачиш? 26-й год, парк Жильбера, Гродно. Можно по приколу покататься на танку там, недзе, причем на фоне палаца. Палаца Жильбера. Жильбер. Да, жили-были в Гродне люди. Ось. Короче, я так разумею, мілітаризація у нас, як би Ну, це а сказати, що? на марші просто. Ось. І який час, такі Такі і забави. атракціони Мгм. у парку Жильбера у Гродні. А був ти, Олексій, на фестивалі Лідбір коли-небудь у своєму житті? Аднойчы бываў. І як тобі сподобалося? Мне спадабалася, адзінае, што доўга вельмі чакаў на гурт «Акеан Эльзы». А, я думал, на піва у чарзе стаяў, можа быць. Гэтага ўжо не памятаю, але вот «Акеан Эльзы» доўга не выходзіў на То бок былі такія часы, калі на фестывалі Лідбір выступаў украінскі гурт Да, «Акеан да. Эльзы», і все было Там увогуле добра. было дзіўна. Быў «Акеан Эльзы», «Люмен», здаецца, «Крамбамбуля». Ну, карацей, такая сур'ёзная... Піўны мікс. Ну, да, так, саляначка. Ну, сёлета, мяркуючы па ўсім, не так добра справы, Мгм. і маркетолагі Лідбіра вырашыліся на рызыкоўны прыём. Партызанскі маркетинг. Я О, думаю, что все ты гэта думаешь, что гэта- подстроено. Давайте, Я думаю, что давайте все вось подстроено. паглядзім Да. гісторыю гэтую і Якое вырашым, ваше што меркаванне, гэта такое было. шановныя гледачы і слухачы? Криво собранный билборд Литбир стал мемом. Организаторы Литбир пожаловались на монтажников билбордов, которые умудрились собрать рекламный щит так, что надпись превратилась в загадочное «Я дням розних». В соцсетях шутят, что эффект получился даже слишком подходящим для рекламы пива. Пока читаешь, будто уже хлебнул. Это готовый мем. Оставьте как есть, это уже фишка. Премию монтажникам, пишут комментаторы. Некоторые сравнили ситуацию с Что другими значит известными видно? белорусскими дизайнерскими провалами, Там был включая комментарий. памятник Году женщины. В самом Лидском рассказали, что макет проверяли десятки раз, чтобы не допустить ошибок, но в итоге все испортили при монтаже. Я Ну, дням. так все про... Сам дням і я дням. Розних. Правильно, бачиш, вони сказали, ми перевіряли макет, каб не Это допустити... стереокартинка, ты такой... Глядзі, твоя оп. тэорыя, мне здаецца, мае месца. Бо яны правяралі, каб яны спецыяльна неправільна павесілі, Да. а не каб правільна То павесілі. бок это монтажники уже монтируют, телефонуют, Не, а кажут, да монтажники у вас такие, тут мы- помылка на у вас- макете, неправильно все, а это Вешайте. спокойно. А потым правильно. яны такія, а это монтажнікі вінаваты. Да, І да. яшчэ грошей ім не заплатілі. Да, я думаю, что заплатили еще 3 разы больше. Так? Да, конечно. И теперь не фест, не программа, не там, не пиво нават, якое там можно покаштаваць, а бігборд наперадзе планеты ўсёй. Але з іншага, вот я тут Ну, бачу, конечно, вот мы про беларускі код, про нейкі, да? Так, так. И вот что со словом «еднаем»-то? Атрымліваецца, Нема не яднання. еднаем. Бачиш. Причем розных засталося плюс-мінус. Ну Розніх. там, розніх. А вот з яднаннем ужо ввогуле поўны Правал. швах. Ну. Паша, ты ведаеш, што хутка неўзабаве пачнецца чэмпіянат свету по футболе? Так, Але Беларусь... будзем сачыць. Беларусь там не будзе ўдзельнічаць. Но там шмат хто не будзе ўдзельнічаць. Я чуў такую показку, што зборная Італіі удзельнічала ў чэмпіянатах по футболе менш разоў, чым Шакіра. Да, Шакіра 4, а зборная Італіі 3. Не, Піке. За апошнія там 20 Гэта гадоў. пра Піке. Ну, Піке, он же іспанец. Яны іспанцы-то ездзяць. Это паспрабуй Не, яшчэ. просто Шакіра і Піке, у іх там... Ну, Шакіра і Піке, да, крутое Піке. Але, ну, ясна. А тут про зборную Італіі. Тому що галоўная сенсацыя еўрапейская, это то, що зборная Італіі не ездзіць на чэмпіянаты свеце. Баяцца лётаць самалётамі просто. Гэта Норвегії, шведы. Брытанцы. Англічане, дакладна. Шотландцы Якія там таксама. брытанцы? Вось, няма ніякай зборнай Брытаніі. Ну, а што беларусы, ты хацеў сказаць, да? Зборная, я так разумею, гуляе свае матчы
не ў Беларусі. То бок нават у беларускіх гледачоў няма нават шансу, ну, можна толькі задорага, да, там Шенген адкрый. Але ж стадыён пабудавалі. Есть тут, а стадыён Ну. нацыянальны ёсць. І што там сябры на гэтым стадыёне? Нам мне было вельмі цікава. І нарэшце мы знайшлі відэа. Знайшлі нармальны агляд. Так, тлумачыць. Погнали. Как выглядит вип-зона национального стадиона в городе Минске? В чем и суть? Здесь будет безлимит пенного, здесь безлимит еды, вот, и здесь лучшие места на футбол, ну, которые можно... Мы одразу нас заманить. И все это будет стоить всего лишь 70 белорусских 70 рублей. Мы одразу в Сейчас смотрим, VIP-зону, что это будет. ясно. Да? Ну, правильно понимаю, что я могу взять все, что захочу, бесплатно совершенно. Да, и квас. Не поверил, Давайте квас. хлопец. Можно квас? Ты мог взять все, что ты захочешь, и взял взял квас, квас? Серьезно? Ну, вот 2 класса. Сказали не злоупотреблять, также я взявший 2 класса. Пойдем Сказали. дальше. За 70 Здесь, рублей. различные Не снеки злоуживай. Можно взять чай, можно взять воду. Я не разумею, ты там на выходе стоит однословный человек, только так, Здесь 70 рай, рублей, здесь безлимит, рай абсолютно, здесь куча снеков, пойду брать. але Я не правильно злоуживай. понимаю, можно брать Так. любые? Ну, Любые, ён не да? верыць. Господи, можно брать любые. Это, мне сдается, можно любого белоруса этой фразой просто, ну, Што взял? сразить входит. на повал. 70 белорусских Не рублей. по соломку Главное не бульварку. злоупотреблять. Ну и кульминация этого билета – это мягкое место в самом центре стадиона на футбольное поле. Он место Кайф. доброе. Ну. Прикиньте, за все Не это 70 белорусских рублей. Но вы обязательно пишите в комментариях, много это или мало, и на какой футбол мне приехать, и что показать именно у вас. За все, Два за все это за что? І Да. Два кваса и два вядеркі неких з снека, солом- да? Две пачки соломинками. чипсов, 70 рублей. Ну и билет Ну і на квіток футбол. на футбол Да. у добрым месцы. Добре, але на який футбол? Ну, напрыклад, я так разумею, гэта быў фінал Кубка Беларусі ці суперкубка Беларусі. БТ Брестская Динамо, наприклад, да? Ну, ці МЛ Віцебск. Ці МЛ Вітебск. Там, ну, БТ перамагло, я штось. вось на такія гульні можна а чаму не? схадзіць А на чаму не? гэтым А на стадыёне. якія? Ну, вось на такія. Ну, вось на такія. Бачыш, як бы. 70 рублёў, здаецца, ну, па еўрапейскіх мерках, ось, гэта называецца hospitality, калі ты вось прыходзіш у спецыяльную зону, там можна паесці, што праўда, там на нямецкіх, на брытанскіх стадыёнах там табе ажно цэлы абед можна ўзяць, піва, там таксама все безлімітнае. Ну, але там, вядома, гуляюць. Вядомыя каманды, вядомыя гульцы. А тут таксама ёсць такое, але нюанс у тым, што ніхто не гуляе. Да, футбол, ну, вот, бачиш, не для Вялікага футбола. Не для футбола пайшоў туды гэты блогер. І мне здаецца, што это, конечно, была нейкая заказуха. І вот тое, колькі разоў ему, я думаю, прописали, там, трэба праговорить 5 разоў. Не злоўжывайце, не злоўжывайце, не злоўжывайце. А то что это? Можно за 70 рублей там насинячиться в сопли, отрубливается, да? А нельзя, не злоўжывайце. Ну. Вот, а воля, парада правильная. Да, не злоўжывайце. А ці будзе гэтая парада справядлівая для нашага наступнага героя? Я думаю, что не. Увогуле, ведаеш, вот VIP-зона для мяне у гэтым слове два неспалучальныя. Вот з аднаго боку VIP, да, з іншага боку зона. І вось наш наступны наш герой, ён трапіў з VIP-таксі, дзе ён працуе апошнія некалькі гадоў. Але не ў VIP-зону, а на жаль, у зону вельмі звычайна. Не вельмі вядома, трапіў ён ці не трапіў, вызвалілі яго, не вызвалілі. Не вызвалілі. Там канал запісу праграмы яго не вызвалілі. Канал блізкі для сілавікоў нават паведаміў, што выйдзе, калі скончыцца тэрмін там зняволення. 72 гадзіны. Не, чаму 72? Не, ну можна атрымаць, напрыклад, чалавека 72 гадзіны без абвінавачання. Без абвінавачання, да, і без ежы, і без всего астатняго, таму што ты яшчэ як бы нідзе. Як бы за цябе яшчэ ніхто не адказвае. Крыцей, гаворка про Алексея Хлістова, спевак, які у 20, ну і віп-таксіст, конечно, да, але не по сваёй волі, не по добрай, а таму што унесены ў чорныя спісы,
паламалі кар'еру. Дарэчы, вельмі добры чалавек. Я ж у музычнай журналістыцы быў шмат гадоў, да, вот. І меў камунікацыю з Алексеем вельмі просты, хорошы, адэкватны і таленавіты. Слухай, ён заўсёды выступаў на дзяржаўных мерапрыемствах. Выступал, конечно. На якіх? На Літбіры не выступал? Відаць, не звалі его. Але так на Палацы Рэспублікі, Тэатр эстрады. Вось, былі для чалавека адкрытыя ўсе дзверы, а цяпер адкрыліся яшчэ адны, і ён чакаў гэтага і запісаў відэа на выпадак, калі яго зняволіць. Вот это ўжо, я скажу, узровень падрыхтоўкі. Давайте поглядим. Итак, всем привет, дорогие друзья. Если я записываю это видео, значит я нахожусь не дома и не на работе. Скорее всего, я нахожусь на профилактической так называемой беседе, которая уже происходит третий раз. Какие формулировки? Первый раз меня вызвали в ГАИ по якобы правонарушению, то есть нарушению ПДД. То, что я трогал телефон при движении, и там я был... Алексей Майстер формулировок. Трогал телефон. Давайте назовем приглашен представителями ГУБОПИК на улицу Революционная, 3. Оттуда, там находясь, была очень непонятная беседа, совершенно непонятная, на что я, собственно говоря, не смог ничего ответить. Далее, в пятницу я туда вышел и продолжил работать в такси. В понедельник утром мне позвонили, попросили приехать в ГУВД. Я туда тоже приехал, меня да что вы привязались до мужика? Я туда приехал самостоятельно. Сегодня же меня пригласили на Партизанский проспект номер 6. Это транспортная милиция или транспортная, я не знаю, транспортная служба. Попросили приехать, но я предполагаю, что будет такая же история. То есть я туда приеду, и дальше я буду либо задержан, либо приглашен для очередной беседы. В свою очередь хочу сказать, что никакие правомерные действия я никогда не делал, ничего противозаконного не совершал, и поэтому прошу распространить это видео, чтобы обратили внимание действительно те органы, которые могут защитить меня как гражданина Республики Беларусь. Всем спасибо. Например, Координационная рада. Я так разумею, что это, например, Freedom House, які може літовську візу видати, там Байсол, які може збор організувати евакуацію. Да? Тобто про гэты органи Алексей Хлістов кажа. Я не розумію, які... Распаўсюджвае гэта відэа? Вось, распаўсюджвае. Вера, у якія органы засталася вот пасля всего, что вот ён описывае, да, что его выкликали у ДАИ, у транспортную инспекцию, а за ўсім гэтым стаяў губазік, які ўвесь час яго цягаў на нейкі незразумелыя таксоўку, ён бы прыехаў, не трэба было... Это, конечно, было б... Не, здаецца, нават давалі каментар яго працадаўцы, што нельга выклікаць персональна Алексея Хлістова. Ты ж разумееш, это трэба было выклікаць шмат віп-таксовак, у адной бы з іх быў Алексей Хлістов. Слухай, я не думаю, што гэта праблема. Не гарантавана, все ж таки. Да, раптам у яго выходны сёння. Вось, карцей, ситуация страшная, як бы, да, а что ты думаешь, таксисты не адпачываюць? Вовля, кожны дзень на лініі, 24/7. Вось, і Алексей Хлістов з гэтай размовы не вярнуўся дадому, вот, і, цяпер недзе там, вот, дзе пабывалі все беларусы. І вот я думаю, что все ж таки чалавека, які, ён уже под ударом, ясно, да, цябе цягаюць раз, два, а ён все ж таки, мало того, что жыве ў Беларусі, так яшчэ верыць у нейкія органы, якія могуць нейкае права нешта сказаць, атрымліваецца губазіку, там, да, і неяк яго абараніць, там, или ці ў судзе, я не ведаю, да, там, перад вось гэтай вось рэпрэсіўнай махінай. Все ж таки мы, Алексей, ад народа аддаляемся, адрываліся у гэтай нашай міграцыі. А вот людзі ў Беларусі, там яны, мысляць неяк па-свойму. Вядома, бо, і на нешта спадзяюцца. Прайшоў час. Усё ж таки. Усё ж таки, прайшоў пэўны час. Ужо, відиш, мозг забывае кепскае.
А я нават сказал, Спадзяецца что на не лепшае. забывае, а вот так вот отгораживается. Ну, это так, кепска. так, так. Да. Таму Ну, чакаем Алексея Хлестова на воле і ў Варшаве, ў прынцыпе. з канцэртам у клубе прагрэсія. Яшчэ одна блогерка за старном. Да, і памятаеш вот гэта, які не злоўжывайце, а VIP доступ да ўсяго, да, і можна всего набраць. Вось ёсць у Беларусі прадукт, нават з VIP-доступам, да якога лепш як бы дазаваць гэты прадукт. Ад чаго, здаецца, не чакалі мы, да? Ну, ён ужо давно курсуе гэтая тэма ў TikTok, але вось мы нарэшце да яе дайшлі таксама. Карці тест-драйв. Написано: внимание, ограничение суточного потребления. На просторах ТикТока я увидела, что идет такая обширная реклама. Это не реклама была. По-другому это были попередження. Тримайся подалі от яго. У кого есть заборы, то вот, пожалуйста, вот этот вот зефир. Ну, я не знаю, но мне кажется, ну, это неправда. У меня работа на сегодня закончилась. Больше ехать мне никуда не надо. Катина едет за пока я дойду, только ждать я не хочу. Да, Алексей Хлестов телефон мацал. На зефир. Я на руль вогуле не трымаю. Обычный зефир. Трымаю там двумя пальцами. Ну, типа, написано без сахара, пониженная калорийность. Глядит, читает. Ну. А подсластитель мальчит. Я вообще в них не разбираюсь. Много его, наверное, нельзя. Пусть в этом мальчите. Как я его и вся справа. Много съем. Вкусно в качестве эксперимента съедим 2 штучки. Я такой любитель зефира, что я могу поплести вот эти вот все 6 штук. И мне еще будет мало, я еще поеду куплю. Экспериментаторка. Против 68 рублей в красном пищевике. Он быстро съесть, пока домой не доехал. Посмотрим. До реакции 2 часа. Это было не просто смело, а очень смело. Белорусский зефир – это вам не жарты, это биологичная зброя. Мальтит – биологичная зброя. На футбольном стадионе нельга есть его. А то весь матч можно не доглядеть. Да. Вот съешь 2 зефирки и забудешься просто про все на свете. Так. І пабяжыш у пэўным накірунку. А ты вот маеш рацыю, калі ты в VIP-таксі. Не. Добра, што ёсць прыбіральні ў сучасных цяперашніх аўтобусах. Таких міжнародных. Да, можна там засесці і пра ўсё забыцца. А вось мяжу як пераходзіць? Пашпарт из прибиральни. Так, там же ведаешь, ну, ты же не ведаешь, калі прыйдзе гэты памежнік, мытнік і так далее. Да, не ведаеш, калі прыйдзе памежнік і на ўсё забудзешся. І дрыстун. Две рэчы, якія прыходзяць неспадзявана. Але сябры, не просто так мы завялі гэтую размову, бо адзін з кіроўцаў паказаў відэа пра тое, што беларусы забываюцца у вось гэтых аўтобусах, якімі едуць з Польшчы. Забываюцца. Так. Дайсон. Ну, это ў багажы. Хутчэй за ўсё забыліся. Ну, это ясно, да, это так может быть. Не, все, это хлусня. Я распазнаў у гэтым відэа шишку. Шишку? Что шаішку. Штучны інтэлект. Шаішку, да, ну, ясно. І таксама персіл ніхто ж не везе так вот асобна. Упакаваў в торбу і едзе рухавік вось ніхто не вядзе асобна на багажы. Так, рацей гэта ўсё ж таки было, ты думаеш, жартоўна відэа. Але што яго аўтар хацеў нам сказаць гэтым, што беларусы ездзяць у Польшчу па тэхніку Apple, пра фены Dyson. Па Нутэллу? Па Нутэллу атрымліваецца і па персіл. Я разумею, iPhone забыць, але Нутэллу? Ну да, это ўвогуле нереально. Вот. То бок я все ж таки не разумею идеологичный посыл. Да, это что, в Польше все это продается, в Беларуси не? Ці это такі, что в Беларуси люди заможные могут себе дозволить махануть на выходные
не ведаю, куды там модна ўжо, в Беласток, в Варшаву, да, і затарыцца там сучаснай тэхнікай правесці яе. Ну і нутэлай, конечно, з персілам, да. Карці, годы ідуць, сябры, ўжо, а персіл усё роўна беларусы вязуць з Польшчы, і нікуды ты ад гэта не падзенешся. Ведаеш што, Паша? А можа быць, гэтыя людзі забыліся на ўсё на свеце, пакінулі ўсё ў аўтобусе, бо ўбачылі у Менску вельмі дзіўнага звера? І мы яго зараз з вами таксама, сябры, убачым. А у вас было такое, что вот идете гуляете по Минску, и тут вдруг зебра в кутах? Мне спадаваўся заход. А у вас было такое? Да, Кожны конечно. Штодня Ну, іду бачым зэбру ў кустах. у кустах, да. Ну, дзіўна, пагадзіся. Але не дзіўна. гісторыя можа быць проста. Гэта вырашана загадка. Там за кутом, за углом вуліцы беларускі дзяржаўны цырк. Так. У каментах пішуць, калі я будаваў гэты комплекс, маецца на ўвазе вось гэта Некімпінскі, да? Побач з цыркам там і льва выгулівалі. Вот тут бы я бы, конечно... гэта паглядзеў. Тут я бы нават без зефіра, ў прынцыпе. Сустрэўшы льва, побач з цыркам, як бы я б і без зефіра бы все бы у мяне адбылося. Я думаю, і шмат у каго. Прыязджаеш, ты забыў навушнікі, прыязджаеш у Мінск, вось, а тут зебра ў кустах. Амаль раяль. Таксама чорна-белы. Чорна-белы. Ну, на пазітыве мы сканчаем сённяшні выпуск бла-бла-шоу TikTok. Показалі мы вам все актуальнае, все лепшае, тренды, бренды, айфоны, плафоны. З вас подпісачка, падабайка, каментар. Все, вось гэта, вось. Алексей Сапрыкін. І Павел Свердлов. Да сустрэчы праз тыдзень. Пакуль.